Ну що ж, вітаю, шановні. Я сподіваюся, ви уже апранули воєнну форму, екіпіювали зброю і достали свою гармату со штанов. У сучасних умовах гучыць гэта ўсё вельмі дрэнна. Але мяне клічуць Джексон, а гэта першы запуск Battlefield 6. Мы клічылі гэта пад кантролем. Пакуль гэта не назвалі нашым блефам. Паведамленне пра Я толькі што трагедыю. даведаўся, што кіраўнік НАТО Генеральны сакратар НАТО быў забіты. Адказ НАТО? Маўчанне. НАТО дрыжала. Няма рэакцыі, няма паважання. І 12 дзяржаў выйшлі. мы страцілі веру ў НАТО. Наступствы прымушаюць краіны пакідаць альянс. Усе ведалі, хто зрабіў гэта. Пакс Армата – вялікая прыватная ваенная карпорацыя. Пабудаваная так жа, як армія, але не кіруецца іх правіламі. Теневые армии без нагляду. Забяспечваюць ахову ў Заплату. Потым рэчы сталі сапраўды цікавыя. Акс узняўся, правярае кожную лінію. Чужой зямлі да вашых дзвярэй. Наёмныя кампаніі, Цяпер пагражаюць жыццям сусветных займаючы суверэнныя тэрыторыі. зганяючы гісторыю пасярод палёту. Гэта беспрэцэдэнтнае становішча можна апісаць толькі як Усё шасцівуховае. Акс трымаецца цвёрда. і НАТО. Гатовая. Калі вы аддасце кантроль, вам прыйдзецца змагацца, каб вярнуць яго. І менавіта гэта мы і зробім. Дарэчы, у пачатку давай мы пазбавім трохі гук, каб вы не чулі гукі гульні ў мікрафону маём. А дык вось, у пачатку гульні, там у пачатку запуска Battlefield 6 там было небольшое відэа, я яго ўстаўлю вось пасля. Ну, вы ўжо, я думаю, паглядзелі ці не, і паглядзім, што я зраблю на монтажы. Але там ёсць відэа пачатковае пры запуску гульні. Усё, што тут зараз будзе, гэта ўсё я буду перакладаць, дубляваць на монтажу. Таму, хто не ведае ангельскую, можаце слухаць, усё будзе зразумела. Мы, вядома, пачынаем з кампаніі. Ведаеце, чаму запіс спынілася? Потым скажу. Добра, зараз слухаем ці чытаем. Добрый вечар і сардэчна запрашаем. Пачынаем з галоўнай навіны. Грузія сёння вечарам. НАТО сыходзіць, Пакс Армата Цяпер заходзіць. будуецца альянс НАТО на новы курс. Або гэта распад НАТО. Мірнае пашырэнне Пакс Армата сканчаецца тут. Што было далей? Гэта не дыпламатыя. На берагавую лінію. Яна не наша. Цяпер нам загадваюць сыходзіць. Ой, ну. Гэта трэці Генеральны пралёт. сакратар НАТО заклікаў да спакойнага дыялогу. Пакс Армата гэта сіла, чым мы трымаем мір. Засталося ўсяго некалькі гадзін. Таго, што многія клічуць прэлюдыяй. Калі Грузія толькі пачатак, дзе гэта скончыцца? Паганцы ў крокавай даступнасці, а нас перадыслакоўваюць. Мёрфі. Рэгіянальнае камандаванне мае аднаўленне. Бяда, што гэта не будзе. Ідзіце і выпніце гэтых хлопцаў з нашага пароду. Пакс не вораг, прачытай свае інструкцыі. Камандаванне павінна знайсці нам ворага. Эвакуацыя сервераў гэта не праца Атакуючыя для кібермагчымасці, Блейк. Узровень сакрэтнасці абасрацца. І калі б ты чытаў гэтак жа, як Мартынас, перастаў бы цешыць аб няправільнай Грузіі. Добра, давай паглядзім, што там у камандавання. Слухай, прама выглядае нядрэнна. Так вось, што я хацеў... што я хацеў сказаць? Я ўжо не памятаю, шчыра кажучы. Слухай, прам вось
так незвычайна, тому што у нас у Battlefield апошні раз была сюжэтная кампанія, калі у Battlefield Hardline, калі не памыляюся, ну таму што у Battlefield 1 там, ну, цяжка сказаць, што была кампанія, гэта былі такія гісторыі. Было, ну, не скажу, што было дрэнна, але гэта не сюжэт быў. У 5-й Battlefield у нас гэтак жа былі гісторыі проста. Дарэчы, я выставіў высокую якасць. Вось, я ўспомніў, што я хацеў сказаць. Чаму запіс спынілася? Таму што аказалася, што калі запускаеш кампанію, адчыняецца іншы экзэшнік, іншы экзэфайл, вось, і то бок ён, вось мы і гуляем зараз. Калі EA не схлусілі, то значыць у мяне на высокіх усё патрэбна быць Добра, гэта трызненне. Мы тут разбудавалі ўсю гэтую кіберабарону, а потым Грузія кажа: адыходзьце, мы аддаем базу пак Сармата. НАТО просто саступае. Гэта палітыкі. НАТО не гатовая да бою з горшай ЧВК ў Европе. Мы гатовыя, зацягвайце нас. Слухайце, я б з задавальненнем даў урок пак. Але калі застаючыся тут можна справакаваць трэцюю сусветную вайну, я не так ужо і моцна гэтага Можа, хачу. Камандаванне мае план? напад, захапіць пазіцыі. Менавіта таму ужо як прыгожа Божа мой. пачынаецца ўсё. Гэта бакс. Абараняемся, Менавіта таму я Усё наша захацеў арыштоўана. запісаць, зафільмаваць сюжэтную кампанію, таму што сюжэтных кампаній у нас даўно не было. Фото пакс, яшчэ набліжаюцца. Слухай, мне пачатак мне падабаецца. Базу ўсё роўна будзе іх. Чаму мы будзем чакаць? Пагналі. То бок ён, ну, вельмі падобны на рэалізм, скажем так. Тое, што вось адбываецца, яно прама вельмі падобна. Слухай, неяк я добра адразу ж сэнсу наладзіў, прям, ой, бляха, я штосьці не гляжу за тым, што я раблю. Босс, нам неабходны прытулак. Транспартны ангар. Ён зможа вытрымаць моцны агонь. Мы там перагрупуемся. Рух! Так, а шо, у нас там нікаго няма? Мы набылі сабе час, пойдзем унутр. Ух ты ж, бляха, а нам добра так ад такіх выбухаў. Мёртві. Гэта было занадта блізка. Мёрфі, давай жа, уставай, падымайся, ідзем. Я ў парадку. Ангару няма, але ў Ну нас паглядзім, з'явіўся як транспарт. мы... Гэта Берклі? Ты ў парадку, Мёрфі? Дастаткова. Як мы будзем праходзіць Добра, на пак першым засяроджаны на базе, але запуске. наша місія не змянілася. Мы абараняем гэтыя серверы. Ага. Мы павінны Добра. забяспечыць участак 2 да таго, як Так, Пакс а возьме ці магу кантроль. я паузу? Магу, вось так, каб проста не... Каб усё добра было, каб вы разумелі, што кажа сюжэт, нашы там ваяры. Дык вось, я не ведаю, як мы будзем тут зараз праходзіць, таму што, мабыць, мы толькі першую місію пройдзем, мабыць, менш, але Мы будзем паглядзім. прабіваць сабе выхад, збрую да бою. Слухай, ну пачатак вельмі добры, пачатак мне падабаецца прама. Так вось сэнса для аўто у мяне занадта вялікая. Так, вот усё добра. Ух ты ж, курвы. Ну, я думаю, я ведаю, на каго гэтая адсылка пак Сармата. Я думаю, вы мяне не глупыя, гэтак жа разумееце. Бо сюжэт, ну, прама вельмі добра. Дзе? Вось там, зверху. Бляха, а motion blur, ці можна ўбраць яго? Бо за яго амаль што нічога не бачна. Яшчэ
вертолет один. Ну, бляха, я сенсу не наладил на транспорту, тому... А, бляха, тут были выбуховные... Нам патрэбна дапамога. Бура, актуальны да масціфа. Джексон, выйдзі на сувязь. Слухай, ну так, прям одразу ж... Яе няма. Одразу Мне ж патрэбна, скажу, каб что ты, твой оценивать- снайпер, перамясціліся вышэй Часка-2 і арганізавалі кантроль за пагодай. Маланка, гэта бура, актуальны. Прыгатуйцеся да дакладнага удару. Адразу ж скажу, што ацэньваць цалкам гульню мы тут не будзем, гэта толькі першы запуск, тут просто вось першыя эмоцыі ад гульні, скажем так, то бок ацэньваць яе тут нельга, проста няможна. Таму вось мы просто глядзім, прыгожа, добра, усё, гэта ўжо добра, гэта ўжо лепей, чым Battlefield 2042 быў. Мы ўсё яшчэ можам перамагчы. Працягваем. Асцярожна, бура, перад вами бачым бранявую тэхніку. О, курва! Берклі вывезе нас па бездарожжы. Гэтае вядро гучыць як пекла. Яно нас туды давязе. А калі пак слухае, мы можам гэтак жа моцна сігналіць. У нас аўто, ну, такое вельмі... Добра, высадзі нас тут. На монтажы я зразумеў, што лепш падвесці вынікі менавіта зараз, проста таму, што я ўжо занадта доўга раблю гэта відэо. Я записываю вось свой голас зараз ужо 4 гадзіна ночы. Ну, 3:30. Вось, што я магу сказаць па першых уражаннях? Па-першае, сюжэт. Ён тут ёсць, і гэта плюс. А вось наколькі ён добры, пытанне пакуль адкрытае. Графічна шыкоўна. Наколькі я разумею, тут нават RTX няма, але выява выглядае ўзрушаюча. Battlefield 2042 нават RTX не дапамагаў. Фізіку я правяраў яшчэ ў бэце. Не думаю, што нешта змянілася. Фізіка крутая, вядома. Спрэчна, што разбуральнасць настолькі вялікая, але гэта выглядае эпічна, спрачацца не буду. Вось. Ну а гэта быў першы запуск новага Battlefield 6. Пішы ў каментарах, як табе, ці пагуляў ты ўжо, ці збіраешся ты спачатку праходзіць сюжэт, або рынешся адразу ж у мультыплееры. Ну і вядома, націскай падабайку і падпісвайся на канал. Ну а зараз пару слоў аб розыгрышы на Wallpaper Engine. Дзякую вам вялікі за вялікую колькасць слоў падтрымкі ў каментарах. На жаль, ніхто не прыняў удзел, таму і разыгрываць няма для каго. Спадзяюся, што гэта проста таму, што Wallpaper Engine шмат у каго з вас ужо ёсць. Вось, ну а я ўсім дзякуй за прагляд і ўсім пакуль-пакуль.